Беларуская пісьменнасць нараджалася з роднай мовы, упэўнены мой сённяшні суразмоўца, дырэктар Інстытута мовазнаўства Нацыянальнай акадэміі навук Ігор Капылоў. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Ігор Леонидович, ну вось дзень беларускага пісьменства. Ну, по-моему, гэта абсолютно непасрэдна звязана з гісторыяй беларускай мовы, з нашай культурай. І, конечно, мова у дні беларускага пісьменства, конечно, займае значнае месца. Несумненно так, Наум Яковлевич, тому что спочатку было слово, и слово было у Бога, и слово было Бог. Все починалося со слова. Поэтому День белорусского письменства – это наше национальное свято, якое непосредственно связано со словом, менавіта з беларускім словом. Ну вось я гляджу кніга, якая перада мной, гісторыя беларускай зямлі ва ўласных імёнах, па слядах дзён пісьменства. Вот вы адзін з аўтараў гэтай кніжкі, значыць, вот вы вывучалі, вы глядзелі, вы былі на днях пісьменства. Эта кніжка падрыхтаваная сапраўды па выніках навукова-практычных канферэнцый, якія мы праводзім кожны год у рамках дзён беларускага пісьменства. Кніга прысвечана назвам вуліц гарадоў, у якіх праводзілася 10 дней пісьменства, таксама назваў населеных пунктаў раёна, дзе праводзілася свята, а таксама прозвішчам жыхароў раёнаў, дзе праводзіўся дзень пісьменства. Ігор Леонидович, я вельмі добра памятаю першае свята у сваім родным Полацку. І гэта было надзвычай цікава, надзвычай высокая думка, высокі палёт, як кажуць. Ну, а якія дні пісьменства, у якіх вы прымалі ўдзел, запомніліся вам найбольш? Я пачаў прымаць удзел рэгулярна з 2006 года, калі праводзіўся дзень пісьменства ў Паставах у мяне на радзіме. І кожны год з 2006 года я прымаю удзел як арганізатар менавіта канферэнцыі. Які запомніўся, мне цяжка адказаць на гэта пытанне, таму што кожны горад па-свойму унікальны, па-свойму цікавы. Ну, вядома ж, Полаччына, калыска нашай беларускасці, дзяржаўнасці, вельмі багатыя традыцыі, пісьмовыя помнікі, спадчына. Вядома ж, многа было што расказаць, таму, відаць, не аднойчы праводзіўся дзень пісьменства, калі не памыляюся, тройчы ён праводзіўся ў Полацку. Ну вось Пастаўшчына таксама вельмі цікавы край і моўная культура, прычым мова Пастаўшчыны можа быць таксама прадметам вывучэння, і я ведаю, што вот вы займаецеся таксама мовай усходніх раёнаў Віцебскай вобласці. Ну, пачнём з Пастаўшчыны, што сапраўды мова вельмі цікавая па многіх прычынах. Адна з прычын, што это памежная тэрыторыя. Пастаўшчына – это балта-славянская памежная тэрыторыя, што знайшло сваё адлюстраванне і ў мове. Поэтому вельмі цікавы рэгіён, і ёсць слоўнік паўночна-заходніх гаворак і яе пагранічча, дзе часткова адлюстравана мова Пастаўшчыны, але недастаткова. У мяне ўжо набіраецца матэрыялу на асобны слоўнік Пастаўшчыны, вельмі унікальны, таму што там ёсць і балтызмы, і паланізмы, і, вядома ж, аснова – это славянская мова. Акрамя того, это Вілішчына, это центр наш гісторыка-культурны. Віленскія гаворкі ўсё-такі былі пакладзены ў аснову беларускай літаратурнай мовы, таму што ўсё пачыналася ў пачатку 20-го стагоддзя з Віленшчыны. Што тычыцца ўсходу Беларусі, вось, у прыватнасці той жа Віцебшчыны, захад Віцебшчыны і ўсход кардынальна адрозніваюцца, таму што розная гісторыя была. Поэтому нас цікавіць і ўсход Беларусі. Вось калі мы гаворым пра тыя высновы, пра тыя словы, якія заўсёды былі з беларускай мовай. Не пакідайце ж мовы нашай беларускай, каб не ўмёрлі. Мова – душа народа. Але гэта было на пачатку станаўлення літаратурнай мовы і гэтак далей. У сучасных умовах сёння якое значэнне мае беларуская мова? Не меншае значэнне, чым у 19 стагоддзі, калі ішло актыўнае фарміраванне беларускай нацыі, дзе адбывалася абуджэнне нацыянальнай свядомасці і станаўленне нашай дзяржаўнасці. І на сёння, калі мы ўжо незалежная Беларусь, для нас умацаванне нашай дзяржаўнасці, пытанне кансалідацыі, захавання гістарычнай памяці мае не меншае значэнне. І выключна важную ролю ў гэтых працэсах адыгрывае менавіта мова. Не сакрэт, што менавіта
вёска была асновай беларускай народнай гаворкі, беларускай мовы, і менавіта ад вёскі многія пайшлі навуковыя даследаванні, менавіта вёска дала беларускаму слову жыццё. На вот ускладаныя часы для беларускай мовы, пачынаючы з 1696 года, калі афіцыйна беларуская мова была пад забаронай і на працягу некалькіх стагоддзяў не ўжывалася ў пісьмовай форме, была перарваная пісьмовая традыцыя. Дзякуючы менавіта вёсцы, носьбітам вёскі, мова змагла адрадзіцца ў пачатку 20 стагоддзя і не толькі адрадзіцца, але стаць літаратурнай мовай, высокаразвітай мовай, не горшай за многія іншыя мовы свету. На жаль, у нас адбываюцца працэсы, звязаныя са змяншэннем сельскага насельніцтва, са знікненнем многіх вёсак, а разам і са знікненнем носьбітаў ось той натуральной белорусской мовы. Эти процессы характерны не только для нашей краины, это сусветные тенденции, якія, напэўна, спыніць вельмі складана, вельмі цяжка, меняется и мовная ситуация у вёсцы. Поэтому мы не можем сегодня уже говорить, что мова сённяшняй вёскі идентичная той мове, якая была в 50-е, 60-е, 70-е годы 20-го стагоддзя. Что тычыцца моладзі, то я могу привести, ведаю много выпадков, много прыкладаў, калі маладыя люди, не абавязкова это гуманітарыі, філолагі, карыстаюцца беларускай мовай не толькі прафесійна, але ў побытавым ужытку. Я ведаю многіх праграмістаў, урачоў, якія карыстаюцца беларускім словом. Поэтому ёсць надзея, што беларускае слово будзе жыць. Наколькі я ведаю, разам з Саюзам пісьменнікаў вы праводзілі круглы стол наконт маральнасці, наконт сённяшняга стану мовы ўвогуле. Якую ролю адыгрывае ў гэтым сэнсе беларуская мова? Несумненно, что любая мова, у тым ліку і беларуская мова, это основа духовнасці, основа маральнасці. Так заўсёды было, потому что слово мае вельмі вялікую силу. Як вялікую стваральную силу, так і вялікую разбуральную силу. Поэтому да слова трэба ставіцца з вялікай павагай, вельмі ашчадна, вельмі беражліва. І нас, як вучоных мовазнаўцаў, як і пісьменнікаў, як і святароў, якія прымалі ўдзел у гэтым круглым стале, дарэчы, былі і навучэнцы, і школ, і каледжа, хвалюе вось сённяшняя моўная сітуацыя, якая склалася ў соцыуме. Я маю на ўвазе злоўжыванне матерной лексикой, так званое брыдкаслоўе. Это разбурая моўную сістэму, это робіць мову непрыгожай, это збядняе лексічны запас чалавека і сведчыць пра нізкі ўзровень яго культуры. Поэтому это вельмі важная сацыяльная праблема, якая павінна хваляваць наше грамадства. Павінны над гэтым працаваць у сям'і, павінны працаваць у школе. Усё-таки я згадываю сваё дзяцінства, школу, і для нашага пакалення это было абсалютна не характэрна. Якія сувязі вашага інстытута менавіта з настаўнікамі? Наколькі сённяшняе настаўніцтва даводзіць да малых, да малечы, што гэта прыгожая мова, што гэта слова хорошае, што гэта тое, што трэба ведаць. Вялікая адказнасць сёння кладзецца менавіта на школу, на настаўнікаў, менавіта перад імі стаіць задача, каб дзеці змаглі засвоіць натуральнае беларускае слово, а не ўспрымалі беларускае слово як замежную лексіку. Поэтому трэба працаваць над падручнікамі. Я заўсёды гавару пра тое, што трэба адпаведным чынам складаць падручнікі, трэба падбіраць прыгожыя тэксты, тэксты напісаныя майстрамі слова, пісьменнікамі. Это вельмі складаная праца. Я ўваходжу ў камісію дзяржаўную па падручніках і заўсёды акцэнтую увагу на этой праблеме. Што тычыцца сувязі нашага інстытута, то мы рэгулярна сустракаемся з настаўнікамі, праводзім семінары, расказваем пра тыя працэсы, якія адбываюцца, знаёмім з нашай навуковай літаратурай. У нас працуе школа юнага лінгвіста на базе інстытута. Мы заўсёды рады прымаць не толькі настаўнікаў, але і вучняў. Першае пытанне, якое я хацеў бы задаць у нашай апытанцы, скажыце, калі ласка, для тых, хто сёння хоча ўдасканаліць свае веды ў беларускай мове, для тых, можа быць, хто хоча пазнаёміцца бліжэй з беларускай мовай, якія падручнікі, якія дапаможнікі існуюць? Я, можа быць, пачну з прадукцыі нашага інстытута. І, можа быць, не з падручнікаў і дапаможнікаў. Мы ж ідём у нагу з часам, і ў нас створаны унікальныя электронныя рэсурсы. Адзін з электронных рэсурсаў – это беларускі нацыянальны корпус, які ўключае
вялікую колькасць тэкстаў, алічбаваных, апрацаваных з дапамогай спецыяльнай праграмы, у якіх можна знайсці вельмі многа каштоўнай інфармацыі. У нас нават створаны сінтэзатар беларускага маўлення. Таксама ў дапамогу тым, хто хоча пачуць правільнае вымаўленне беларускае. Ну, а што тычыцца менавіта кніжнай прадукцыі, то у нас створана серыя нарматыўных даведнікаў, слоўнікаў, граматычныя слоўнікі па ўсіх часцінах мовы, слоўнік беларускай мовы, у якім адлюстравана арфаграфія, перакладныя слоўнікі, поэтому в дастатковай ступені. І тлумачальны слоўнік у 2 тамах адносна недавно выйшаў дапоўнены і у новай рэдакцыі. Зараз мы працуем над новым тлумачальным слоўнікам у 15 тамах, які будзе ўключаць больш за 250 тысяч лексічных адзінак. Поэтому мы нават выходзім за межы Беларусі. Кітайска-беларускі, беларуска-кітайскі слоўнік аказаўся надзвычай запатрабаваным Кітайскай Народнай Рэспубліцы, дзе ёсць больш за 10, калі не памыляюся, 14 цэнтраў па вывучэнні беларускай культуры і мовы. Мы зараз працуем ужо над вялікім акадэмічным кітайска-беларускім слоўнікам, які плануем завяршыць у наступным годзе. І яшчэ важны напрамак, якім мы займаемся, это вяртанне пісьмовай спадчыны, якая да гэтага часу не была даступна беларусам. Хачу падзяліцца інфармацыяй, што я працаваў у Санкт-Петербургу у канцы мінулага года, і нам удалося вярнуць беларусам першую граматыку Паўла Шпілеўскага, якая праляжала больш за 200 гадоў у архівах Санкт-Петербургскай бібліятэкі. У нашай праграме мы часта сустракаемся з пісьменнікамі, мы гаворым пра літаратуру. І, канешне, калі гаварыць пра тое, што створана нашай беларускай літаратурай, гэта моўнае багацце. Тое моўнае багацце многіх пісьменнікаў, якое ўзбагаціла літаратурную беларускую мову. Сёння ўжо менш тых крыніц, менш можна чэрпаць пісьменніку вось тое народнае слова, спрадвечнае слова. Якая мова у нашай літаратуры, адкуль пісьменніку чэрпаць багацце мовы? Так, пагаджаюся, Наум Яковлевич, сапраўды, калі рабілі слоўнік папярэдні, 5-томны тлумачальны слоўнік, то аснова была мастацкая літаратура. Слова зафіксаванае ў творах пісьменнікаў. І калі ўзнікалі нейкія дыскусіі, ці правільна это слово па-беларуску ўжыта, ці мае оно права быць, то асноўны крытэрый – это ўжыванне ў творах мастацкай літаратуры. А што тычыцца пісьменнікаў, пісьменнік яшчэ ёсць магчымасць усё-такі пачуць беларускае слова, выехаўшы ў рэгіёны. А калі няма такой магчымасці, запрашаю прыйсці ў інстытут. У нас багатая гукавая база, запісаная падчас шматлікіх дыялекталагічных экспедыцый. А калі няма і такой магчымасці, то выдадзена вялікая колькасць слоўнікаў дыялектнай мовы. І мы зараз актыўна працуем над зводным электронным слоўнікам беларускіх народных гаворак. У гэтым рэсурсе будзе засведчана мова ўсіх 118 раёнаў Беларусі. І, можа быць, я вам не задаў якое пытанне, якое б вы хацелі, каб я вам задаў. Я хацеў бы, каб вы задалі пытанне пра тыя навіны, якія з'явіліся літаральна на днях у нашым інстытуце. Тым больш, гэта цікава на днях. Мы атрымалі прыемную навіну аб тым, што супрацоўнікі нашага інстытута сталі лаўрэатамі міждзяржаўнай вельмі важнай прэміі «Зоркі Садружнасці» за фундаментальную працу, 2-томны слоўнік, руска-беларускі сістэмны семантический словарь. Некалькі слоў скажу пра гэты слоўнік. Мы гаворым многа пра падабенства ўсходнеславянскіх моў: беларускай, рускай, украінскай. А гэты слоўнік даказвае, у якой ступені падобныя нашы мовы паміж сабой і чым адрозніваюцца. Таму што на ўзроўні значэння слоў праведзена параўнанне па групах слоў, якія тычацца найбольш важных сфер чалавечага жыцця. І мы ўбачылі, чым адрозніваецца, у чым усё-такі супадаюць. Напрыклад, што тычыцца рускай мовы, напрыклад, у тым слоўніку адлюстраваны такія словы: вызваниваться, приобретать благозвучность, а колоколь или колокольчики. В белорусской мове такого слова нема. Переплеск, повторяющийся, чередующий плеск чего-либо. Так само нема. Турлыкать, издавать турлыканье, нема. А вот белорусская мова, есть такие слова, яких нема у русской мове: адвітацца, адказаць на адвітанне, божкаць, стагнаць, бедаваць, плакаць, успамінаючы часта слова Божа. Прыплач, ноткі адцення плачу ў голасе, кугікаць, ствараць гукі падобныя на кугі і многія. І такіх слоў сотні. Таму што слоўнік налічвае больш за 2000 друкаваных старонак.
Я спадзяюся, што вось дзень пісьменства ён унясе яшчэ адзін свой унёсак у развіццё гэтых гаворак, і не толькі гаворак, а у развіццё тых дзеянняў на прапаганду, на развіццё беларускай мовы, беларускай культуры ў нашым грамадстве. А нашим тэлегледачам я нагадаю, што сённяшнім маім суразмоўцам быў дырэктар Інстытута мовазнаўства Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Ігор Лявонавіч Капылоў. Усяго найлепшага, да пабачэння, заставайцеся з каналам Беларусь 3.